Сёння у рабочага магілёўскай арцелі чырвоны металіст Васіля Петровича Васильева і яго жонкі Веры Николаевны вялікая радасць. Іх сям'я папоўнілася адразу 3 дочкамі – Верай, Надзеяй, Любоўю. Пажадаем Веры, Надзе і Любе расці здаровымі, бадзёрымі, шчаслівымі. Набор фарбаў – невыпадковы падарунак сыну ў дзень нараджэння. Андрейка – мастак. І ў гэтым няма нічога дзіўнага, таму што яго мама, Любоў Пакаташкіна, мастак-прафесіянал. Яўгеній Пакаташкін, бацька Андрэя, таксама мастак. Нядаўна ў Гомелі была адкрыта персанальная выставка сям'і Пакаташкіных. Крепкая и дружная семья – это настоящее большое счастье, которое дается человеку только тогда, когда он действительно стремится к нему.